Усім прывітанне, з вами Ілля і гэта канал Чарпа 2. Як заўжды, я паспрабую аглядаць, што адбываецца на рынках, што цікава адбылося на мінулым тыдні, якія навіны прыцягнулі маю ўвагу і што можна шукаць на наступным тыдні як магчымасці. І пачну з навін. Караценечка, што цікавага для мяне, так то, што ў панядзелак GitHub Copilot абвясціў пра пераход на новую мадэль. Гэта значыць, што зараз гэта складаная мадэль зараз, як гэта ўсё адбываецца ў Copilot. Ёсць прэміум рэквесты, якія ты спажыўляеш, і потым неяк яны канверціруюцца ў токены, але ніхто не ведае, як менавіта, але ўсё гэта неважна. Зараз важна то, што з 1 чэрвеня гэтыя кошты ці мультыплікатары будуць павышаны прыкладна ў 6 разоў, напрыклад. Гэта значыць, што ўсё, што было на датацыях, ўсё, што датычыцца шаі і гэтых токенаў, зараз будзе вельмі дорага. І, напрыклад, мы спрабавалі палічыць, колькі каштуе што. Напрыклад, я спажываў каля больш 200% гэтых рэквестаў, і гэта было каля $70, напрыклад. То зараз можна памнажаць на 6 ці больш, і гэта значыць будзе больш $500, што ўжо выглядае не танна, і я думаю, што многія людзі не будуць выкарыстоўваць гэта. Напрыклад, што датычыцца мяне, можна напісаць нейкі цікет у Jira, хто карыстаецца, тут ведае, але проста нейкі тэкст, нейкае караценькае заданне, і гэта можна зрабіць за 15 хвілін, напрыклад. Але можна зрабіць добры агент, які піша гэта таксама быстра, менш чым за 2 хвіліны, у тым ліку, што 2 хвіліны патрэбна, каб напісаць промпт, што ён павінен зрабіць. І калі падлічыць, колькі токенаў гэта каштуе, то атрымліваецца, што гэта можа каштаваць каля 2 мільёнаў токенаў, што каля $10. То есть можна казаць, што нейкая простая праца, якую можна было вырабляць з гэтымі агентамі шыі, і яе можна было аўтаматызаваць, яна будзе каштаваць вельмі дорага. Ці, напрыклад, можна было зрабіць нейкага асістэнта, які чытаў усе твае імэйлы, усе Slack чаты і гэтак далей, і сумаваў усе гэтыя размовы, і потым можна было таксама гэта карыстацца, і гэта таксама, калі падлічыць, будзе каля $30–40 каштаваць. І у гэтым узнікае пытанне, ці варта гэта, каб гэтым карыстацца, калі я сам магу гэта ўсё зрабіць. Да, гэта патрабуе некалькі дзесяткаў хвілін, але гэта не будзе каштаваць кампаніі дзесяткі $, і таму пытанне, для каго тогда павінен гэты быць шаі, каб карыстальнікі ім карысталіся. Нейкія вельмі багатыя хлопцы SEO нейкіх кампаній будуць гэтым карыстацца, тады гэта адна справа, але тады гэта значыць, што ніхто, акрамя гэтых багатых людзей, як гэта казаць, калі гэтыя шаі робяцца толькі для іх, тады гэта значыць, што гэтая мадэль вельмі мінусовая, і як бізнес-мадэль яна не выжыве на доўгатэрміновай дыстанцыі. І таму гэта цікавае пытанне, што адбудзецца далей, ці дзеньгі інвестара ўжо з'едзены, і гэтая бурбалка ўжо падыходзіць к канцу, што гэтыя кошты вельмі высока ідуць. Цікавае, што яшчэ некалькі хвілін автопа, гэта мой стрым, я магу дазволіць сабе. Пры гэтым Copilot, калі ты ім карыстаешся, раней было відна, колькі ты выкарыстаў ужо лімітаў сваіх. Зараз яны гэтую прыладу бралі. То есть ты не можаш ніяк ведаць,
колькі ты ўжо выкарыстаў. Ты можаш ведаць, колькі токенаў ты выкарыстаў, але колькі гэтых прэмію рэквест ужо вытрачана, ты не ведаеш. І гэта цікава таксама. То есть многія могуць не заўважыць гэтую навіну, што кошты будуць вышэй. Таксама яны не бачаць, колькі ўжо патрачана, і потым яны палучаць гэты чэк у канцы месяца на сотні ці тысячы долараў замест дзесяткаў ці соцень долараў, як было раней. Так што гэта адна навіна, і таксама, напрымер, я карыстаюся кодэксам. Раней гэта было вельмі шмат токенаў, што можна працаваць поўны тыдзень, і токены яшчэ застаюцца, але зараз гэта так зроблена, што я магу напісаць 5 прамптоў ці 6, і ўсе гэтыя токены на тыдзень будуць спалены. Таму выглядае так, што дзенег ужо няма ў гэтых кампаній, каб навогуле ўсіх кампаній яны штосьці робяць з паследніх сіл, і гэта выглядае нядобра, на мой погляд. Таму што навогуле, хто можа карыстацца гэтым шаі, я маю на ўвазе агентамі, да, і асноўнымі шаі, як чат, гэта не выглядае як і добрая бізнес-мадэль навогуле. Таму цікава, што адбудзецца. І таксама дадаткова к гэтай навіне, што мета скарачае каля, я не ведаю, напэўна, 8 ці 10% персанала. Oracle сокрашае таксама. Усё из-за таго, што ім патрэбны грошы для таго, каб будаваць інфраструктуру для шаі. Гэта цікава. Деньги уходзяць, але гэта не выглядае так, як гэта добрая мадэль, каб яна існавала далей. Усё, што датычыцца шаі, я таксама ужо устал ад гэтых шаі у ўсіх навінах, і вось што трэба было казаць, што датычыцца бурбалкі, ці можа быць канец ці пачатак канца. Але таксама былі навіны ад Мета, Microsoft і другіх буйных карпорацый, былі справаздачы, і яны паказваюць, што попыт на інфраструктуру ўсё ж такі застаецца высокай, але гэта было пакуль кошты яшчэ новыя не ўступілі ў сілу, так казаць. Па гэтаму будзем глядзець, што адбудзецца праз квартал. Будзе гэта таксама добра ці крыху далей. І можна перайсці да другой навіны, якая таксама мне паказалась цікавай, што ААЭ абвясціла аб выхадзе з ОПЕК+. І гэта таксама цікавае, што гэты картэль ОПЕК можа распасться, таму што зараз з-за праблем з нафтай неяк трэба выраўніваць гэты попыт і прапанову, але з-за таго, што гэты праліў заблакаваны, гэта не вельмі дапаможа, то што Аб'яднаныя Арабскія Эміраты выйшлі з гэтага ОПЕК, але то, што яны будуць неяк турбаваць ОПЕК, то, што яны могуць дадаць больш нафты, і яна будзе танней, гэта ўвогуле неяк добра. Але паглядзім, што адбудзецца. І последняя навіна, гэта то, што ў сераду ФРС пакінула стаўку без змянення, і на гэтым усё, што цікавага было. Пра токены я распавёў, пра ОПЕК распавёў, і ФРС усё больш 3 навіны, якія я хацеў крыху. І тады мы можам перайсці да тэхнічнага агляду. Як заўжды, спачатку лейаут. Я аглядаю 2 таймфреймы. Справа стратэгічны гэта тыднёвы, злева тактычны гэта дзённы. Галоўны графік і знізу дадатковае акенца, комба SMA індыкатар, чорная лінія лінія MACD, аранжевая лінія сігнальная лінія MACD. І слупкі, чырвоныя слупкі, яны падаюць, зялёныя растуць, гэта індыкатар SMA. З гэтым усё проста, і асноўнае акенца, 2 з літаральнай сярэдняй, чырвоная, хуткая і павольная сіняя.
Пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе зону, заключаную паміж гэтымі двума злізгальнымі сярэднімі, і на адлегласці 3 АТР ад павольнай злізгальнай сярэдняй пабудованы канал, чорная лінія. Таксама я маю 3 колеры свечак, гэта сіні, зялёны і чырвоны. Сіні нічога не забараняецца, зялёны забараняе прадаваць, чырвоны забараняе купляць. На гэтым, я спадзяюся, усё зразумела і проста, і можна ісці далей. Нічога не забыў, як у мінулы раз. Першы графік еўра-долар. Што можна бачыць, што на MACD лінія ўжо дакранулася до нуля і адскоквае. Гэты флэт таксама прадліўся каля амаль што года на гэтым узроўні. І зараз я б чакаў, што тренд можа аднавіцца. Зараз крыху дорага ці окей на абодвух таймфреймах. Добра, калі хтосьці жадае купляць еўра за долары, але калі хто у еўразвязі, то нічога рабіць не трэба. Таму нічога рабіць не трэба, ідзем далей. S&P. Цікава на тым, што нафта ідзе вышэй навогуле. Штосьці недакладнае атрымліваецца з Іранам. Я маю на ўвазе, што Трамп не можа скончыць гэтую вайну. І нафта будзе дражэй доўгі час, можна чакаць. Ужо ўсе гэтыя усесветныя арганізацыі б'юць, так казаць, трывогу, што за счёт кошт нафты будзе таксама інфляцыя, будзе менш расці эканоміка і гэтак далей. Але што мы маем? Зараз S&P на тыднёвым аглядзе ўзыходны тренд. Вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Ніякіх паттернаў пакуль не бачна, таму проста ідзем далей. NASDAQ таксама ідзе на луну кудысьці ляціць, таму што добрыя справаздачы былі бік техов на гэтым тыдні, і зараз NASDAQ таксама ўзыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. DAX выглядае не так добра. Ёсць гэты нейкі паталок 24 400, які ён не можа пакуль што прабіць. Выглядае як пачатак узыходнага тренду, але злізгальнай сярэдняй яшчэ не перасякліся. Крыху дорага на тыднём, крыху дорага на дзённым, і цяжка казаць, што будзе далей. Трэба аглядаць гэты ўзровень, што з ім зробіцца на наступных тыднях. Зараз нічога таксама не робім. Гонконг. Таксама пачынаецца узыходны тренд, ці прадоўжыцца пасля доўгай карэкцыі па MACD. Зараз крыху дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, але Гонконг выглядае окей для пакупак у адрозненні ад астатніх індексаў, што можна спрабаваць. Японія. Добры ўзыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таму нічога рабіць не трэба, проста далей. Цікава, што адбываецца па біткоіну. Быў сыходны тренд, зараз ён таксама яшчэ сыходны тренд, але лінія MACD перасекла сігнальнай лініі, наблюдаецца крыху адскок, і зараз окей на тыднём, крыху дорага на дзённым. Але я б чакаў, што гэты ўзровень ці ўзровень недзе каля 81 тысячы будзе нейкім тэстам, і потым пойдзе гэты тренд далей уніз, але паглядзім. Зараз пакупак, продажаў няма, нічога няма, проста далей. Штосьці падобнае па эфіроваму, але каля павольнай злізгальнай сярэдняй быў біткоін, то эфіром да ёй яшчэ не дацягнуўся. І зараз окей на тыднёвым, окей на дзённым можна купляць эфіром, але я б на сыходным трендзе нічога бы не рабіў з крыптавалютамі, таму проста ідзем далей. Золата. Узыходны тренд, карэкцыя па MACD. Трэба яе дачакацца, я б чакаў яшчэ крыху час нейкі. Можа, яно і застанецца на гэтым узроўні, можа, пойдзе яшчэ крыху ніжэй, будзе добрая магчымасць, каб купляць. Зараз окей на тыднёвым, танна на дзённым, добра для пакупак, але колер чырвоны, таму ідзем далей.
Чакаем яшчэ срэбра. Срэбра выглядае прыблізна таксама. Узыходны тренд на тыднёвым, карэкцыя по MACD таксама выглядае так, і окей на абодвух таймфреймах для пакупак. Таму пакуль нічога не робім. Медзь. Узыходны тренд дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама пакуль што цікавага паттерн не бачна, можна далей. Паладзіум. Паладзіум, за якім я даглядаю, каб купляць. Зараз што можна казаць? Узыходны тренд намінальна яшчэ, але апошнія некалькі свечак закрыліся ніжэй зоны каштоўнасці, што недобра. Тренд можа зламіцца, але гэта выглядае ўсё ў рамках гэтай карэкцыі па MACD, што паладзій можа дайсці крыху да нуля ці ніжэй і потым адскоча, таму я б чакаў яшчэ пару тыдняў недзе тэст гэтага ўзроўня 0, і ўжо выглядае так, што можна спрабаваць купляць, калі я не запамятаваю, і буду глядзець, што адбываецца на тыдні. Таму паладзій выглядае окей на абодвух таймфреймах. Добрая магчымасць. Прыродны газ, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на крыху дорага на дзённым, але сыходны тренд купляць без паттерна я б не жадаў. Тут быў паттерн, але ён не адпрацаваў, там проста ідзем далей. Нафта цікавейшы момент перажывае, што адбываецца узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Таксама паттерна на разварот пакуль што ніякага не бачна, але ён можа з'явіцца на наступных днях ці тыднях, таму што здесь добры ўзровень каля 113, ён спрабаваўся быць перабіты. Нафта выглядае цікава тэхнічна. Выглядае як прыгожая дывергенцыя ў пятніцу, але колер зялёны, таму не дазваляе нам нічога рабіць. Але навогуле, калі на наступных тыднях будзе гэты ўзровень перабіты, MACD будзе, напрыклад, недзе тут, і потым пойдзе ўніз, і колер будзе сіні, гэта можа быць добрай магчымасцю для продажу. І цікава, што была недзе здесь гэтая магчымасць на пакупку, але я думаю, што гэта тэхнічны аналіз, нафта вельмі валатыльна, і не заўважыў. Але зараз можна паглядзець, можа быць, кароткую пазіцыю адкрыць па нафце, калі гэты сігнал адбудзецца. Зараз ён яшчэ не дазваляе нам нічога рабіць, але ўжо выглядае так, што можа адбыцца разварот. І таксама гэтыя навіны, што Арабскія Эміраты выйшлі з ОПЕК, ОПЕК+, таксама фундаментальны фактар, які можа таксама нам падказваць, што тэхніка робіць усё верна. Але зараз пакуль нічога не робім, проста далей. Кава, рабуста, сыходны тренд. Танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер, нічога не робім. Кава арабіка, сыходны тренд, танна і сіні колер. І цікава, што мы штосьці пазначалі на мінулых тыднях. Нейкі доўгі ўзровень, і штосьці яно не можа перабіць яго. Выглядае штосьці падобнае на дывергенцыю, і зараз доўгая цень на гэтым тыдні. Каб выглядае таксама арабіка як цікавы актыў. Паглядзім, што будзе далей. Какава я не купіў. Сыходны тренд, лінія MACD перасыклася сігнальнай лініі. Танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. На жаль, не было ніякага прыгожага паттерна, каб купіць какава, таму я і не купляў. Але зараз крыху дорага на дзённым, таму чакаем далей. Apple на гэтым тыдні была добрая справаздача, калі я не блытаю, да? 30 красавіка. Зараз пасля добрай справаздачы аднавіўся відавочна гэты добры тренд, і зараз дорага на абодвух таймфреймах, там проста ідзем далей. Таксама добрая справаздача па Amazon. Узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Таксама ўсё добра у Google.
вельмі добрая справаздача, вельмі дорага на абодвух таймфреймах. Google заўжды жадае купіць, але заўжды штосьці не дае мне гэта зрабіць. Але што рабіць? Таму пакуль нічога не робім, ідзем проста далей. Менавіта будзе гэты канец бурбалкі, тады купім Google танней, чым ён ёсць. Microsoft сыходны тренд, але зараз таргуецца ў зоне каштоўнасці на абодвух таймфреймах. Таксама была добрая справаздача. Таму калі хто жадае, можа купляць, таму што сігнальная лінія перасекаецца з лініяй MACD, і можна чакаць, што гэты тренд аднавіцца, і зараз гэта каштуе окей, але добрая магчымасць была дзесьці здесь пасля гэтай дывергенцыі па 380, як ужо я гаварыў у папярэднім стрыме, таму нічога не робім, проста ідзем далей. Па Тэсле таксама была добрая справаздача, сыходны тренд пасля гэтай дывергенцыі, магчыма, ён спыніўся. Карэкцыя таксама па MACD выглядае як спынілася. Зараз окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Там таксама нічога не робім, чакаем. Па меце таксама была добрая справаздача, але штосьці яно упала з гэпам. Не ведаю, калі была гэта навіна пра скарачэнне штату. Заўжды гэта выглядае як штосьці добрае, але зараз рынак чамусьці падае. Тэхнічна сыходны тренд не аднавіўся, ён працягваецца, сыходны тренд, і вельмі танна на абодвух таймфреймах, але пакуль што нічога не робім, чакаем. IBM. IBM гэта то, што я чакаю доўгі час, але яно не зрабіла таго, чаго чакаў, што яно пратэстуе гэты ўзровень 220. Зараз сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, таксама можна пазначыць для пакупак, але гэта не выглядае як добры паттерн, таму такое. Не 100%, як заўжды, але яшчэ менавіта менш. Autodesk сыходны тренд, окей на тыднёвым, дорага на дзённым. Здесь быў прыгожы паттерн, але не злавіць яго. І зараз сігнальная лінія па MACD перасекаецца з лініяй MACD. Autodesk выглядае крыху лепей, чым IBM. Тэхнічна. Можна спрабаваць зайсці на тыдні, калі будзе каля гэтага ўзроўня 238. Але я не жадаю IBM. Не IBM, а Autodesk. Coca-Cola узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што добрая справаздача, нічога рабіць не трэба, ідзем далей. Procter Gamble, сыходны тренд, нічога не адбываецца. На мінулым тыдні была гэтая справаздача добрая, але нічога драйверам ніякім не стала для росту. Сыходны тренд, танна на абодвух, не на абодвух, на тыднёвым, окей на дзённым, не ведаю што, таму проста далей. Cross Solar, сыходны тренд, адскок у зону каштоўнасці на тыднёвым, добрая справаздача, дорага на дзённым. Гэты паттерн з дывергенцыі тут адпрацаваў крыху лепей, але перад справаздачай я не купляю, таму таксама ўжо спазніліся. JP Morgan Chase аднаўляецца узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах пасля гэтай карэкцыі на MACD, таму нічога таксама не зробім. Pfizer узыходны тренд быў, зараз выглядае як спроба ісці ўніз. Танна, але чырвоны колер проста далей. Cisco узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух, проста далей. А TNT можа перайсці ў сыходны тренд, апошнія некалькі свечак закрыліся ніжэй. Колер чырвоны, нічога рабіць не трэба, ідзем далей. Altria, вельмі выдатная справаздача. Людзі спажыўляюць цыгаркі далей. Што трэба чакаць, калі за год у кожным кантиненце адбываецца новая нейкая вайна ці штосьці яшчэ. Гэта не дае спакойствия нейкага. Таму зараз вельмі дорага, нічога не робім, ідзем далей. Netflix
Сыходны тренд, нікуды ён не знік. Зараз стан на абодвух таймфреймах, але на тыднёвым колер чырвоны там проста далей. Walt Disney. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама сігнальная лінія і лінія MACD перасекліся. Не ўпэўнены, што трэба купляць, таму далей. Nestlé таксама нейкі флэт у зоне каштоўнасці, але што нам гэта дае, таксама не ўпэўнены. Ідзем далей. Airbus, сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Супярэчная справаздача нядобрая, таму таксама пакуль што нічога не робім. Console, сыходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым. Не ведаю, абарончая вытворчасць, што адбываецца зараз. Можна выглядаць так, што тэхнічная карэкцыя скончылася і можна пазначыць на пакупку, таму што ў час усё несупакойна і абарончая вытворчасць апошнія 4-5 гадоў расце. Пакуль што тренд не зломлены, на мой погляд. Як войны былі, напрыклад, у Расіі з Украінай, так і застаецца. Што датычыцца Европы, SAP, сыходны тренд, танна чырвоны колер, карэкцыя па MACD не скончылася, таму нічога не робім. ThyssenKrupp, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. Kratos Defense, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Што можна заўважыць, што здесь можа быць дывергенцыя, цікава, на дзённым таймфрейме. Калі яно закрыецца вышэй ўзроўню 64, то будзе выглядаць неяк добра навогуле. І ўжо першы сіні колер на тыднёвым аглядзе. Kratos выглядае таксама цікава. Адбылася нейкая гэтая карэкцыя на 50% з хаёў. І пасля гэтай карэкцыі таксама абарончая вытворчасць дронаў выглядае добра. Таму ідзем далей. Siemens, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, на жаль, далей. Таксама і Siemens Energy, добры узыходны тренд, вельмі дорага, проста далей. ASML, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але я б чакаў карэкцыю па MACD, там проста далей. SAP, ужо які тыдзень я гавору, што можна дакупляць. На гэтым тыдні я таксама не купіў, але трэба дакупляць. Ужо гэтая карэкцыя амаль што скончылася па MACD. Сігнальная лінія з MACD яшчэ не прасякліся, і гэты паттерн на дывергенцыю здесь была маленькая, ён выглядае ўсё яшчэ рэлевантна. І таму, калі на наступным тыдні будзе нейкі сіні колер ці зялёны, на гэтым узроўні 149 ці ніжэй можна купляць. Infineon Technology, узыходны тренд, вельмі дорага, нічога не зробіш. Электронная вытворчасць пакуль што расце. A1, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Нічога прыемнага не бачу, таму проста далей. ST Microelectronics, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таму далей. B Semiconductors, узыходны тренд, таксама вельмі дорага. Усё, што датычыцца мікраэлектронікі, можна заўважыць, знаходзіцца ў добрым трэндзе. Amadeus, сыходны тренд, танна на абодвух, але таксама пакуль што паттерн ніякага не бачна, таму проста далей. Quantic Group, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, проста далей. Prosus, сыходны тренд, танна. Была гэтая дывергенцыя, і цана, не ведаю. Першае дно, другое, трэцяе дно, і зараз адскок. Не магу казаць, што добра выглядае, там проста далей. Hermes, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, таксама на дакупку пастаўлена на наступную тыдзень.
Пасля гэтага добрага пін-бара з ценню, як і гаворыў, можа штосьці пачацца, што датычыцца развароту. Можна пазначыць гэты ўзровень прыблізна 1600. Зараз ён закрепіўся крыху вышэй. Таму выглядае окей. Але калі хто не трымае, я б не заходзіў, таму што няма ніякай добрай падсказкі тэхнічна. Але калі я ўжо трымаю давно гэтую пазіцыю, то я б ужо дакупляў. Хайнікен, заходны тренд, чырвоны, нічога рабіць не трэба. Rich American Tobacco, заходны тренд. Карэкцыя па MACD яшчэ можа быць, ці не, яно неяк так павольна сябе вядзе. Зараз окей на тыднём, крыху дорага на дзённым, навогуле выглядае таксама як цікава. Таму што мы видзелі, што адбылася з Альтрэ выбух наверх, таму і бат таксама можа расці. Заланда, заходны тренд, неяк не можа перамагчы гэты ўзровень 22,5, таму чырвоны колер, нічога рабіць не трэба. CD Projekt, заходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама нічога рабіць не трэба. TSMC, заходны тренд, вельмі дорага на абодвух, таксама нічога рабіць не трэба. Nintendo. Я купляў і трымаю зараз гэтую пазіцыю. Што можна казаць? Заходны тренд, дывергенцыя пакуль што не апраўдалася. Усё падае, рабіць нічога не трэба, калі хтосьці яшчэ нічога не зрабіў. Sony, заходны тренд, таксама танна, колер чырвоны, рабіць нічога не трэба. Vodafone. Узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таксама рабіць нічога не трэба, калі не трымаеце. Цікава, што адбылася па Nokia, 30% за тыдзень, добрая справаздача. Ці што? Але справаздача была на папярэднім тыдні. Не ведаю, якія навіны, але, як і гаворыў, Nokia і Ericsson робяць 5G прылады, таму ўсё ідзе ў мабільны інтэрнэт, таму яны ключавыя ігракі і вельмі буйны добры тренд. Я калісьці купляў Nokia, трымаў нейкі час, але закрыў недзе здесь навогуле, ці здесь пасля гэтага выбуху. І зараз было б цікава зайсці зноў. Але зараз вельмі дорага. Ericsson, узыходны тренд, таксама дорага, пакуль нічога не робім. BMW, заходны тренд, танна, чырвоны колер, проста далей. Volkswagen, заходны тренд, танна. Тут амаль што выглядае як нейкая дывергенцыя. Што цікава было б, калі яна адбудзецца. Таму што добрая цень, пін-бар, і здесь выглядае як дывергенцыя. Што я не магу зразумець, чаму колер чырвоны. Таму што цень нізкая, да? Магло б ужо быць сіні колер па элдара імпульснай сістэмы, і тады б можна было б ужо купляць. Але можна пазначыць, выглядае вельмі цікава, у панядзелак, магчыма, можа быць. Была дрэнная справаздача, але гэта не значыць, што інвестары не чакаюць, што штосьці добрае адбудзецца. Таму цікава. Pony, заходны тренд, танна. Таксама пакуль не бачу ніякага паттерну, проста далей. Bayer. Карэкцыя па MACD, танна на тыднёвым, танна на дзённым, чырвоны колер, пака нічога не робім. BASF. Узыходны тренд, вельмі дорага, проста далей. PNB Paribas, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Але таксама пакуль нічога. Societe Generale. Заходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але карэкцыя па MACD я б чакаў, таму проста далей. Louis Vuitton, заходны тренд, вельмі танна, але паттерну ніякага прыгожага пакуль што
Ён можа быць як і па Volkswagen, але па Volkswagen ён ужо ёсць, і трэба толькі дачакацца зялёнай ці сіняй свечцы. Але па Louis Vuitton яшчэ паттерн не закрыўся вышэй гэтага ўзроўня, таму падзенне можа ісці далей. Pernod Ricard, сыходны тренд, вельмі танны, чырвоны колер, проста далей. Rasheba Boys таксама трымае пазіцыю. Сігнальная лінія мы сидзець перасекліся. Танна на тыднёвым, танна на дзённым. Магчыма, трэба дакупляць, але калі нічога не рабілі і не трэба рабіць. Sanofi таксама трымаю гэтую пазіцыю. Двайная дывергенцыя была, калі я купляў на тыднёвым і дзённым. Зараз танна на абодвух, чырвоны колер, нічога рабіць не трэба. Valio, сыходны тренд, танна на абодвух, паттерна не бачна, таму таксама далей. Capgemini, сыходны тренд. Здесь была нейкая дывергенцыя калісьці. Спроба перабіць гэты ўзровень не атрымалася, і адскок выглядае як штосьці добрае тэхнічна. Я маю на ўвазе гэты ўзровень па каля 100. Прыемна, што гэты круглы ўзровень, якар, так казаць. І зараз на гэтым узроўні 103 можна таксама пазначыць на наступны тыдзень. Карэкцыя па MACD амаль што скончылася, ёсць нейкая дывергенцыя на гэтым узроўні, і можна чакаць нейкі адскок каля 115, можа і вышэй, але 115 выглядае як першай мэтай дасягнення, і гэта каля 10-12%, што таксама нядрэнна. Thales, штосьці флэт нейкі незразумелы, чырвоны колер, нічога не робім, проста далей. Банка Santander, заходны тренд, дорага на тыднёвым, і на дзённым. Карэкцыю чакаў па MACD, проста далей, і тоже была добрая справаздача. Novartis, узаходны тренд, карэкцыя па MACD, чырвоны колер, проста далей. ABB, узаходны тренд, вельмі дорага, проста далей. Свенска Handelsbank, пачынаецца сыходны тренд, але амаль што скончылася карэкцыя па MACD, таму неяк так, ідзем далей. Game Workshop, узаходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, проста далей. Банк ED Sabadell, нейкі флэт, карэкцыя па MACD амаль што скончылася, зараз крыху дорага, тренд можа аднавіцца, таму было б добра купляць, але ўжо дорага. Светбанк, заходны тренд, карэкцыя па MACD яшчэ ідзе, але окей, можна купляць, калі хто жадае, можна пазначыць, шукаць магчымасць на наступным тыдні каля 30-15, напрыклад. Biomericus, цікава, што адбылося. Заходны тренд і глыбокае падзенне, таму нічога рабіць не трэба, проста далей. Compass Group, заходны тренд, чырвоны колер, таксама проста далей. Lloyds Banking Group, узаходны тренд, крыху дорага на абодвух. Можна разглядаць, можна чакаць яшчэ гэтай карэкцыі. Супярэчная справаздача, таму пакуль што неяк так. Sage Group, сыходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым, але без паттерна я б не улазіў. Tesco, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таксама пакуль нічога не бачна. DSV, нейкі пачынаецца сыходны тренд, карэкцыя па MACD. Справаздача была добрай, але падзенне, таму нічога пакуль таксама не робім. HSBC Holding, заходны тренд, дорага, ідзем далей. Adran Holding, дорага, таксама ідзем далей. Boston Scientific, выдатна, я атрымаў яшчэ гэтую акцыю. Я не ведаю, што тут казаць, справаздача была неблагая на папярэднім тыдні мінулым. Зараз вельмі танна на абодвух, але чырвоны колер, нічога трэба рабіць. Adobe, сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Сігнальная лінія MACD перасякліся. Быў крыху заметны паттерн на дзённым таймфрейме, але дастаткова ці гэта, каб купляць, не ведаю, я
нічога не раблю. Duolingo, сыходны тренд, таксама танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым проста далей. Checkpoint Software, цікава. Сыходны тренд, вельмі танна, я атрымаю, нічога рабіць не трэба. І дакупляць, можа, трэба напрыканцы тыдня, можна пазначыць. Але зараз дрэнна. SME Group, пачынаецца сыходны тренд, карэкцыя па MACD, добрая справаздача, але тэхнічна яшчэ можна крыху пачакаць. F5, узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. Fox Corporation, таксама дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Можа і трэба купляць, не таму што карэкцыя па MACD скончылася і выглядае окей. Крыху дорага, але можа на тыдні будзе ўзровень недзе па 62,5. Fortinet, нейкі флэт, апошнія некалькі месяцаў дорага на абодвух, таму проста далей. Infosys Limited, танна, чырвоны колер, нічога не робім. Grab Holding, сыходны тренд, танна, паттерна не бачна. Просто далей. T-Mobile US, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, таксама пакуль нічога не робім. United Airlines, танна, сыходны тренд, сіні колер на абодвух, але паттерна пакуль што я не бачу. Там просто далей. Вён, таксама нейкі флэт, MACD амаль што скончылася гэтая карэкцыя, танна, але чырвоны колер. VF Corporation, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, проста далей. Well Tower, узыходны тренд, дорага на абодвух. І добрая справаздача была, да? Да, вельмі добрая, таму проста ідзем далей. Argen X, в зоне каштоўнасці на абодвух таймфреймах, карэкцыя па MACD скончылася. Выглядае так, што можна купляць, але без паттерна я б не хацеў, таму проста далей. Billerud, сыходны тренд, вельмі танна на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім, чырвоны колер. Future PLC, таксама сыходны тренд, вельмі танна, але гэтага недастаткова, каб купляць. MIPS, сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Таксама ніякага паттерна пакуль не бачна, там проста далей. Quelter PLC, узыходны тренд, дорага на абодвух, там таксама далей. Beatsley, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але я б чакаў карэкцыю па MACD пасля гэтага выбуха, таму проста далей. Alstom, сыходны тренд, вельмі танна, таксама чырвоны колер, нічога не зробім. 3 Group, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, але можа яшчэ падаць, выглядае гэта так. Таму далей Erste Group, узыходны тренд, але першы свечка чырвоная, якая ніжэй зоны каштоўнасці, і можна дачакацца, што карэкцыя адбудзецца ніжэй да нуля, і на гэтым тыдні была не такая ўж добрая справаздача. Epomoller, сыходны тренд, таксама карэкцыя па MACD, чырвоны колер, проста далей. Zotis, я трымаю гэту акцыю недзе на гэтым узроўні. Што сыходны тренд, чырвоны колер, нічога рабіць таксама не трэба. Imperial Brands, сыходны тренд, танна, але чырвоны колер, таксама нічога не робім. Unilever PLC, сыходны тренд, танна на тыднёвым, дорага на дзённым, проста далей. M2 Aero Engine, сыходны тренд, танна і чырвоны колер, таму проста далей. Roche Holding, нейкі флэт, танна на абодвух, окей, але можна чакаць, што гэтая карэкцыя будзе некалькі яшчэ тыдняў, таму проста чакаем. Аэропорт Цюрыха, сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер, проста далей. Alaska Air Group, таксама сыходны тренд, танна. Навогуле гэта паліва для самалётаў каштуе вельмі дорага, амаль што ў 2 разы керасін. Таму я б чакаў, што авіаіндустрыя будзе неяк
Э, Дрэнна адчуваць і таксама навіны напрыклад пра Люфтханзу, гэта нямецкі авіяперавозчык, які адмяніў каля 20 000 розных рэйсаў, таму што гэта ўжо невыгадна. Таму можна чакаць, што і астатнія перавозчыкі таксама штосьці адменяць, і таксама гэтыя кошты нафты вельмі паўплываюць на білеты, і таксама многія людзі паляцяць не нейкія краіны далёка, таму што гэта каштуе дорага, а недзе пабліжэй будуць праводзіць свае летнія адпачынкі. Далей Bristol Myers Squibb. Узыходны тренд, окей, на тыднёвым, танна на дзённым, але гэтая карэкцыя, я б чакаў, што яна будзе нейкі час, там нічога рабіць не трэба. Віза нейкі выбух, добрая справаздача, дорага ўжо на абодвух, таму нічога не робім. Але па MasterCard добрая справаздача такога не зрабіла. Зараз сыходны тренд, танна на абодвух, але без паттерна нічога рабіць не трэба, таму проста далей. Нямецкі банк, як я і аглядаў на мінулым тыдні, што гэтая зона каштоўнасці будзе тэстам, і калі яно не сможа зачапіцца, яно пойдзе далей у сыходны тренд, і зараз гэта так і выглядае, што яно можа яшчэ раз паспрабаваць тэставаць гэтай 28, напрыклад. Зараз танна на абодвух, але пакуль паттерна не бачна на пакупку, я б не казаў, што сыходны тренд скончыўся. Саха Робінсон, узыходны тренд дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, проста далей. Clorox, ого, падзенне глыбей і глыбей. Спажывецкія тавары, цікава, што гэтая бытавая хімія, яна падае навогуле, калі ўсё дрэнна, але гэты тавар неяк должны былі б купляцца і далей. Без туалетны паперы навогуле цяжка жыць. Што можна казаць? Зараз вельмі танна, але нічога рабіць не трэба. Kinder Morgan. Узыходны тренд я трымаю далей. Кожны тыдзень я адзначаю, што можа трэба закрыць гэтую пазіцыю, але яшчэ трымаю. Таму што тренд выглядае неяк добра. Але можа пачацца гэтая карэкцыя. Я б чакаў бы другую хвалю здесь па надзённым таймфрейме, і потым, калі будзе даставацца гэты ўзровень каля 34, менавіта трэба зачыняць, таму пазначым на закрыццё навогуле блакітным. Таму што гэтая карэкцыя па MACD, як я менавіта паўтараў, ужо яна можа адбывацца некалькі месяцаў, і тады гэта значыць, што проста будзе нейкі флэт на гэтым узроўні, і лепей гэтыя грошы перакласці кудысьці другое месца, дзе яны могуць вырасці. Lumen Technology, узыходны тренд дорага, таму нічога не робім, ідзем далей. United Health, пачынаецца узыходны тренд, была добрая справаздача, зараз дорага, таксама нічога не робім, проста далей. ServiceNow, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Няма здесь ніякай прыгожай дыверляцыі, таму проста далей. Але калі хтосьці жадае, можна купляць, таму што тренд ужо сталы, ужо добрая карэкцыя амаль што на 60% ці больш, і лінія MACD, і лінія сігнальная амаль што ўжо сустрэліся. Можна чакаць, што будзе нейкі адскок, напрыклад, каля зоны каштоўнасці, можна будзе зайсці і выйсці, калі хтосьці хутчэй, чым я, робіць не раз у месяц штосьці. Можна пазначыць, але не ўпэўнены. Trip.com, сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Teva Pharmaceutical, узыходны тренд, добрая справаздача, дорага на абодвух, проста далей. Tapestry, узыходны тренд, MACD высока, я б чакаў, што можа адбыцца нейкая карэкцыя, чырвоны колер.
нічога рабіць не будзем. Take-Two Interactive, сыходны тренд, але ўжо некалькі свечак у зоне каштоўнасцей, колер зялёны, сігнальная лінія з MACD перасякліся. Я б чакаў, што пачнецца аднавіцца гэты тренд. І ўжо крыху дорага, каб купляць, але на тыдні можа быць магчымасць, што яно адскочыць. Вереск Analytics, сыходны тренд, чырвоны колер танна на тыднёвым, танна на дзённым. Быў нейкі момент на абодвух таймфреймах. На гэтым узроўні па 178, каб купляць. Я не купляў, таму што чакаў, якая будзе справаздача. І зараз пасля добрай справаздачы выглядае так, што добрая магчымасць для пакупак. Таму што справаздача была добрая. Можа, штосьці дрэннае было распаведзена ў самой справаздачы, але навогуле тэхнічна выглядае так, што быў доўгі тренд, добрая карэкцыя на 50%, і зараз адскок. Дагэтуль была добрая дывергенцыя, і цана знаходзіцца ў зоне каштоўнасці на дзённым і танней на тыднёвым, і дзве дывергенцыі. Не, Вереск Analytics выглядае прыгожа. Тэхнічна выглядае добра. Мой фаварыт на наступны тыдзень, калі я не запамятаю штосьці раніцай завтра зрабіць перад працай. Вересінг, узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. AppView, сыходны тренд, карэкцыя па MACD, добрая справаздача, але тэхнічна карэкцыя яшчэ не скончылася. Хаця з другога гледжання здесь таксама адбываецца добрая дывергенцыя пасля гэтай свечцы па 204. У сераду AppView таксама выглядае вельмі добра, што гэтая карэкцыя па MACD скончылася, і зараз гэты тренд можа аднавіцца. Таксама цікавая акцыя, на мой погляд. Да, Вереск Analytics і AppView, яны маюць добрыя справаздачы. Тэхнічна AppView, магчыма, выглядае лепей, таму што гэта добры узыходны тренд. І зараз пасля гэтай карэкцыі купіў і трымай. Добра. Iron Mountain, узыходны тренд, вельмі дорага, нічога не зробім. Marathon Petroleum таксама вельмі дорага, узыходны тренд, нічога не зробім. Цікава, што адбываецца па Quanta Service. Узыходны тренд, добрая справаздача, вельмі дорага. Я калісьці купляў, але потым хутка закрыў. І калі б я атрымаў, так казаць, больш чым 1 год, толькі на гэтай акцыі можна было б зрабіць амаль што 300%. Але ніхто не ведае будучыню, таму я зрабіў колькі зрабіў, каля 30%, і быў рад, што гэта зрабіў. Так, ExxonMobil, узыходны тренд, таксама дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, нічога не робім, я і не купляў, выглядае як карэкцыя па MACD. Orly Automovie вяртаецца к узыходным тренду, зараз ужо дорага, нічога не робім. Walmart, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама нічога не робім. Cardinal Health, сыходны тренд, карэкцыя па MACD, добрая, амаль што добрая справаздача, нічога рабіць не трэба. Southern Company, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама добрая справаздача. PV Granger, я трымаю гэту акцыю, можа трэба закрыць. Справаздача на наступным тыдні, зараз дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. Незразумела, што адбываецца, проста далей. Unum Group, узыходны тренд, дорага на абодвух, я таксама трымаю ўжо нейкі час. Нейкі час трымаю, яно штосьці расце.
Да, калі б я быў, як гаворыцца, мамкін трейдер, я б купляў тут, закрыў бы тут, потым купляў бы тут, потым закрыў бы зноў тут. Але я просто купіў і трымаю, і гэта мае свае плады, таму цярпення можна пазычыць кожнаму. Diamond Energy, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога не робім. Broadcom, узыходны тренд, дорага на тыднём, дорага на дзённым, таксама нічога. Global Markets я закрыў, яно расце, як гэта, і павінна быць добрая справаздача. Узыходны тренд, я чакаў, што пасля гэтага выбуху можа быць нейкая карэкцыя, таму што гістарычна гэта хаі, якіх ніколі не было па MACD, але яно можа быць і далей на гэтых хаях. Але гэта выбар кожнага, што рабіць. Таму неяк так. Зараз MCKeson, сыходны тренд, танна, але чырвоны колер. Lilly & Company, добрая справаздача. Для зоны каштоўнасці на тыднёвым. Крыху дорага на дзённым. Таксама, як і па Abview, выглядае як добрая дывергенцыя. Пасля гэтай свечкі па 934 можна было б ужо купляць. І я думаю, яно будзе толькі расці вышэй. Тоже можна пазначыць, не ведаю, ці будзе магчымасць так танна купляць па 915. Але што рабіць? Nvidia таксама будзе справаздача, яшчэ не скора. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Comet Aerospace, узыходны тренд. Я чакаў таксама, што можа адбыцца карэкцыя па MACD. Дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Можна вернуцца. Крыху дорага, амаль што на тым узроўні, дзе мы выйшлі, можна і перазайсці. Крыху заплаціў камісію брокеру. Kroger Company. Штосьці адбываецца. Карэкцыя па MACD. Чырвоны колер, танна, нічога рабіць не трэба. Philip Morris, што адбываецца, таксама незразумела. Я купляў. Добрая справаздача, як і ў Alt3. І, магчыма, яно вернецца, аднавіцца ў узыходны тренд. Зараз окей на тыднём, крыху дорага на дзённым. General Electric Aerospace, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, але колер чырвоны. Справаздача была окей, але тэхнічна яшчэ карэкцыя па MACD не скончылася. Arista Network, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух, просто далей. Progressive Corporation, сыходны тренд, штосьці нейкі флэт апошнія часы, тыдні ці месяцы. Зараз танна, окей, але можна спрабаваць зайсці. Таму што гэта дывергенцыя выглядае далей, як яна зараз на гэтай свечцы адпрацавала, і гэты ўзровень вяртаецца да яго, да 200 прыкладна. Таму цяжка казаць. Выглядае так, што дывергенцыя яшчэ не адпрацавала, і яшчэ ёсць патэнцыял, каб аднавіцца, але чакаем. Але зараз рабіць для тых, хто нічога не робіў, можа і не трэба. Сыходны тренд Rheinmetall, танна на абодвух таймфреймах, колер чырвоны, нічога не робім. Republic Service, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, таксама нічога не робім. Autozone, сыходны тренд, справаздача была не зараз. Дывергенцыі нічога не бачна. Окей, але крыху дорага ўжо на дзённым, таму далей. Northrop Grumman Corporation, сыходны тренд, вельмі танна, добрая справаздача, колер чырвоны, будзем чакаць наступнага тыдня, калі скончыцца гэтая карэкцыя па MACD. Мюнхенская страхоўка, быў нейкі флэт, зараз чырвоны колер, вельмі танна. Не ведаю, гэта з-за таго, што
рэформа страхавання робіцца у Нямецчыны, прынимаецца новая, і яно неяк влияе на прыбытак гэтай страхоўцы, ці што, я не зусім дакладна ведаю, што адбываецца, але выглядае так, што нейкія навіны менавіта спрыяюць таму, што робіцца, магчыма, палітыка. І ён, узыходны тренд, дорага на тыднёвым краху, окей, на дзённым, але MACD высока, я б чакаў бы карэкцыі. Heidelberg Materials, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Выглядае як окей, калі што. Нямецкі тэлеком. Цікава, калісьці мы куплялі прыблізна на гэтым узроўні, потым закрылі, і зараз можна спрабаваць таксама гэты пін-бар прыгожы. Яшчэ няма ніякага паттерна, таму пакуль нічога рабіць не будзем на гэтым тыдні, таму далей. Energy нейкі флэт, карэкцыя па MACD амаль што скончылася, чырвоны колер проста далей. Oracle у зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Можна было б купляць па 168, напрыклад, было бы окей, таму што ўжо выглядае як разварот, была гэтая дывергенцыя, і зараз выглядае як аднавіцца гэты тренд. Можа Oracle дакупляць, а не алень. Перадосе Education, заходны тренд, чырвоны колер, карэкцыя па MACD пачынаецца, там нічога не робім, і нямецкая біржа, узыходны тренд. Была добрая справаздача, але не выбухнула, як можна заўважыць. Не ведаю, опять я зноў адзначу на то, можа закрыць навогуле гэтую акцыю. Пасля добрай справаздачы яно выглядае неяк нядобра. Але ёсць яшчэ патэнцыял, я б чакаў па MACD гэтага ўзроўня, ці нейкі паттерн, што будзе разварот, дывергенцыя, там пакуль што так. І Gelited Sciences, сыходны тренд, карэкцыя па MACD, чырвоны колер, нічога рабіць не трэба. На гэтым я сканчваю свой стрым. І з цікавага былі знойдзены нейкія акцыі цікавыя, напрыклад, Volkswagen. Цікава, што наступны тыдзень выглядае як цікава. Ebu выглядае найлепш, на мой выгляд. І Verisk Analytics таксама выглядае цікава. Усё, усім зычу добрага надвор'я, выйсці на вуліцу, атрымаць вітамін D, і да новых сустрэч на наступным тыдні. Пока-пока.